Ну, шарпай. Дай? На камеру. Зачем? Сорян. Зараз Олеся Ліпая виводить з під'їзду його дому. Співпрацівники міліції у формі, у цивільному. Бачимо, він усміхається, махає нам. Зараз поспробуємо щось довідатися його. А куди вас везуть? У ДФР. По якій ДФР? По Минской области. Для вас чеканістю це стало вже? Я завсёды этого до нечаканності. Чи є у вас адвокат зараз? Есть. Пришел посадили в машину сейчас. Олег Липаев поведомил, что его запрещают. Зараз керівника інформаційного агентства «Білопан» Олеся Ліпая повезуть у департамент фінансових розслідувань Мінської області. Ми бачимо, що його погрузили у машину. Піратрус, нагадаю, почався у дома у Олеся прикладно каля 8 години. І ось тільки зараз він скончився. Невідомо, чи Олеся Ліпая просто допитають і потім відпустять додому, або ён набудзе статус затрыманага. Ніякай больш падрабязнай інфармацыі на дадзены момант няма. Мы таксама бачым, што супрацоўнікі праваахоўных органаў выносяць тэхніку, кладуць у багажнік сваіх аўтамабіляў. І машыны, дзве машыны зараз ад'едуць. Каля 8 агулам супрацоўнікаў дэпартамента фінансавых расследаванняў праводзіла гэты піратрус. Вось на аднолькавых аўтамабілях яны ад'язджаюць. Нагадаю, кіраўнік інфармацыйнага агентства «Білопан» незалежнага разам з супрацоўнікамі міліцыі кіраўніка незалежнага інфармацыйнага агентства «Білопан» Олеся Ліпая толькі што ад яго дому супрацоўнікі праваахоўных органаў цывільным адвезлі ў ўпраўленне дэпартамента фінансавых расследаванняў па Мінскай вобласці. Як ён нам сказаў, што не ведае пакуль што нічога пра свой далейшы лёс, альбо гэта будзе проста допыт і яго адпусцяць, альбо ён паўторыць гісторыю Алеся Біляцкага, які адразу трапіў у СІЗА, а потым за краты. Больш падрабязнай інфармацыі у нас пакуль няма. Мы не ведаем ні артыкул, па якім абвінавачваюць, падазраюць Олеся Ліпая, ні нічога больш іншага. Сачыце за абнаўленнем інфармацыі на сайце Радыё Свабода, таксама ў нашых соцсетках.